Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Навіной 11 жніўня стаў ад'езд кандыдата прэзідэнта, ну, ўжо фактычна экс-кандыдата ў прэзідэнта Святланы Ціханаўскай з Беларусі. І тыя відэо, якія былі запісаныя з яе удзелам. Таму што складана на 100% сцвярджаць, што гэтыя відэо былі запісаныя ёй. Прынамсі, адно дакладна не яна сама запісывала. Пра тое, чым выкліканы гэты ад'езд і што далей чакае штаб Святланы Ціханаўскай, мы і паговорым зараз з даверанай асобай, ці ўжо сказаць, экс-даверанай асобай Святланай Ціханаўскай, Вольгай Кавальковай. Добры дзень, Вольга. Прывітанне, Зміцер. Наколькі добры ён гэты дзень? Ну, дзень заўжды добры, мы самі яго ствараем, таму стараемся. Ўсё ж такі вось учорашнія падзеі, пасля якіх Святлана Ціханаўская то знікла, то нібыта потым знайшлася, і потым сённяшняя навіна пра яе ад'езд. Хто ў штабе рыхтаваў усю эту аперацыю? Для штаба і для людзей, якія працавалі ў камандзе Святланы, гэта было нечаканае рашэнне, бо дагэтуль мы абмяркоўвалі і на прэс-канферэнцыях, калі журналісты задавалі ёй пытанне, яна казала, што яна не збіраецца з'язджаць з Беларусі, і, в прынцыпе, я ўпэўнена, што так і было да таго моманту, пакуль мы не пайшлі учора падаваць скаргу на тыя парушэнні, якія былі падчас выбарчай кампаніі ў Цэнтральную выбарчую камісію. І як далей развіваліся падзеі? Мы ў гэты дзень, это был такі, мы приехали на Макдрайв днём, набылі ежы, людзі пазнавалі Святлану, это было так пазітыўна. А потым мы паехалі на Крэсціна перадаваць рэчы для аднаго з давераных асобаў Олега Майсеева і Марыі Мароз, бо ўсё ж такі расшуквалі яе, дзе яна знаходзіцца, але ў нас іх не прынялі, мы каля 40 хвілін спрабавалі гэта зрабіць. Потым мы как бы загадзя час там не вызначалі ў залежнасці ад таго, як мы там справімся па іншых пытаннях. І мы проста дамаўляліся, што гэта будзе ў другой палове дня. Мы паехалі у цэнтр выбаркам. Папярэдне мы стэлефанаваліся з штабам Віктора Бабарыкі, з Марыяй Калеснікавай, сказалі, што мы вось едзем. Мы дамаўляліся, што мы пойдзем разам падаваць. І мы каля 16 гадзін сустрэліся каля ЦВК. Мы прыйшлі ў ЦВК ў адзін уваход, сказалі, што толькі кандыдат можа прайсці. Мы кажам, нам так не падыходзіць, у нас ёсць адвакат, как бы каманда, мы б хацелі прайсці разам. Нам сказалі, што ідзіце ў іншы ўваход. Мы пайшлі ў уваход праз палату прадстаўнікоў, і там таксама сказалі, што Святлана можа прайсці адна. У нас гэты адказ не задаволіў, і Святлана сама сказала, што не, я хачу, каб мы пайшлі разам і з Максімам. Яны адмаўляліся. Потым я сказала, што добра, калі так, нясіце вашу кнігу рэгістрацыі скаргаў, мы тут на месцы зарэгіструем, как бы нам толькі падаць, как бы ніякіх там іншых, пра што прамаўляць, да, калі ты нясеш падаваць скаргу. Яны, пачакайце, яны высветлілі, сказалі, ладно, добра, праходзьце з адвакатам. Потым праз 30 хвілін, калі не было, і калі я патэлефанавала, можа быць, праз 20 хвілін, тэлефоны ні ў Максіма, ні ў Святланы не адказвалі. Я падышла на пункт, дзе былі ахоўнікі, і сказала, што, калі ласка, патэлефануйце, калі цягам 5 хвілін яны не выйдуць на сувязь, то мы как бы распаўсюдзім інфармацыю аб тым, што яны знаходзяцца тут, і з імі няма сувязі. Яны патэлефанавалі, сказалі, не, ўсё добра, яны прамаўляюць, яны знаходзяцца тут па сваім уласным жаданні. Чакайце іх тут, нічога з імі тут не здарыцца. Мы ж таксама, як людзі, які прыходзім у дзяржаўны орган улады, упэўнены ў тым, што тут дакладна нічога з намі не можа адбыцца. Але мы таксама разумеем, што за краіна. Вот вы зараз такая наіўная, людзі прынеслі скаргу ў КДБ. Іх яны прайшлі, нічога з імі там не здарыцца, апынуліся дзесьці на Крэсціна. Глядзіце, Святлана Ціханаўская, кандыдат у прэзідэнты і чалавек
які, на наш погляд і на погляд тих людей, які назіралі за выбарамі і фатаграфавалі пратаколы перамог гэтай выбары, і на тых участках, дзе галасы палічылі, яна набрала 60-70% выбарцаў, а ў Новай Баравой так увогуле 90. Таму как бы з разуменнем, што ну прабачце, жанчына, кандыдат у прэзідэнты, чалавек, які перамог, ну как бы ну змагацца з пераможцам яшчэ такімі метадамі, калі людзі просто прыходзяць падаць скаргу, ну как бы ну у нас не было ніякіх там адчуванняў, што штосьці можа тут здарыцца. І канешне, калі праз там ужо яшчэ пэўны час я звоноў звярнулася з просьбай, каб яны выйшлі на сувязь. Сказалі, што слова афіцэра, з імі тут усё добра, чакайце, яны зараз спусцяцца, ўсё будзе добра. А потым, можа быць, не ведаю, колькі часу прайшло, спусціўся Максім Знак, как бы і просто распавёў, што как бы яны былі не разам, там была нейкая гутарка з вышэйшымі там чынамі Беларусі і беларускай улады, і пасля гэтага яны развіталіся са Святланай, і яна пайшла праз іншы выхад ЦВК, а Максіма как бы накіравалі да нас. Ну вось так гэта адбывалася, і пасля гэтага сувязі там мабільнай асабіста са Святланай ні ў кого з нашага штабу, мяне асабіста не было, хаця мы разам прыехалі, мы яе чакалі, і ахова, і машына, на якой мы увесь дзень перасоўваліся. А я просто удакладнюся, не было пазначана, што азначаюць размова з вышэйшымі кіраўнікамі дзяржавы. Это Ярмошына, ці хто там, ці старшыня? Ну, Святлана сустрэла Лідзію Михайловну асабіста, сказала, што вось я вас тут пакіну, как бы на там некалькі хвілінаў, там трэба нешта перамовіць. І ну, пачатак размовы быў такі. Ну, гэта я ж не прысутнічала как бы пры гэтым гэта тое, што нам распавёў Максім. І таксама хочу адзначыць, што, канешне, ніхто не чакаў гэтага, бо перад гэтым у нас была размова вось яшчэ па дарозе да ЦВК у Святланы, там і пра скарджванне, пра тое, што мы будзем змагацца за вынікі выбараў, ніякіх намераў з'язджаць з краіны Святланы Ціхановскай, ну, как бы па той інфармацыі, якая ёсць у мяне, па тых размовах з ёй мяне няма. Яна не збіралася з'язджаць. Ну, ці магла, ну, вот, атрымліваецца так, вы прыехалі на машыне, на адной, так. І гэта адна машына вось стаяла каля гэтага ўвахода. І яна выйшла з іншага ўваходу і што, пайшла на метро і некуды паехала? Не, ну я ж пра гэта кажу, што, канешне, зразумела, што яна не магла, там былі ўсе ўваходы перакрыты, ні метро, ні ўваход у метро, і яна ж ведала, што мы чакаем. Потым у меня просто адключыўся тэлефон, бо ён разрадзіўся, я ўключыла і пабачыла, што быў тэлефонны званок ад яе, ну, прыкладна там без 10:07, ну, напэўна, она хацела нейкі месседж перадаць, але не датэлефанавалася да мяне. І, канешне ж, улічваючы тое, якім, што яна была ў дзяржаўным органе ўлады, што ёсць інфармацыя, што яна размаўляла, можна зрабіць выснову, што гэта рашэнне яна прыняла не асабіста, а пад ціскам. І улічваючы ўсё ж такі тое, што мы бачылі з камандай і спачатку Сергея Ціхановскага, потым каманду узначаліла Святлана Ціхановская, гэта быў жорсткі палітычны ціск, рэпрэсіі супраць усёй каманды, і ён не спыняўся падчас усёй кампаніі. На гэтым тыдні было затрымана 8 давераных асобаў і шмат ахоўнікаў, іх увесь час выклікалі там у Губопік там увесь тыдзень, і толькі вось у суботу была затрымана кіраўнік штаба Марыя Мароз і Олег Майсеев, які зараз яшчэ працягвае знаходзіцца закладнікам. Фактычна частка каманды зараз знаходзіцца Святлана Ціхановская, хоць Святлана і з'ехала. Але Марыя Мароз, якую мы расшуквалі 3 дні, учора выпусцілі, і я ўвечары з ёй мела сустрэчу. Яна перадала мне там дакументы, бо зараз трэба рыхтаваць справаздачу па выбарчым фондзе, да, ну, нейкія рэчы, якія трэба яшчэ рабіць з-за таго, што ну, Святланы как бы няма. І я бачыла ўсё гэта, я разумею, што калі чалавек сам з'язджае з краіны, ну, ён прыходзіць, кажа, ведаць, слухайце, я прыняла рашэнне,
я з'язджаю, вось машына, вось там самалёт, і хтосьці ведае, канешне, куды і хто едзе. Я бачу, што і вся гэта сітуацыя паказвае, што Святлана з'ехала з краіны не сама асабіста, а ў суправаджэнні беларускіх уладаў, бо камунікаваць з камандай Святлане, ну, напэўна, забаранілі і не далі магчымасці гэта рабіць. Прайшла ж размова про тое, што яны з'ехалі ў Літву разам са спадарыняй Мароз. Так, да, яны з'ехалі разам. Калі вы сустракаліся з ёй вечарам, Мароз гаварыла нешта про то, што вот мы, у нас там планы, мы там сустракаемся праз гадзіну і з'язджаем? Я все разумею. Адзінае, што сказала Марыя, Оля, ты ж все разумееш. Ну, как бы кантэкст таго, што адбывалася, ну, дае мне высновы, ну, как бы разуменне і про тое, што я вам кажу зараз, што беларускія ўлады зрабілі ўсё, каб Святлана з'ехала, і как бы гэта, я думаю, што быў іх асноўны там нейкі план, да? Не, я разумею, я до таго, што вот пасля сустрэчы і размовы са спадарыняй Мароз, вот для вас, вось, Ольга, асабіста стала зразумела, што яны хутчэй за ўсё ўжо праз некалькі гадзінаў будуць за мяжой? Канешне. Вот так вот. І якая была рэакцыя ваша асабіста? Конечно, я переживала вельмі за іх, ну, бо неяк вось за гэты час, там, за месяц мы вельмі шчыльна, ну, амаль што кожны дзень былі разам, асабліва там апошнія вось некалькі дзён, і, конечно, мы ўсе суперажывалі, але я разумею, конечно, што беларускія ўлады, ну, как бы мы разумеем, у якой краіне мы жывем, і тое, што адбываецца, гэта абсалютна, ну, как бы не паддаецца ніякаму проста разуменню, як можна зрабіць так, і такі ціск аказваць, і там мне складана, я думаю, што Святлана знаходіцца ў вельмі такім цяжкім зараз эмацыйным стане, бо калі гэта не твоё рашэнне, то, канешне, ты перажываеш за людзей, які тут знаходзяцца, бо Сергей Ціхановскі не вызвалены, ён знаходзіцца зараз і каманда, і людзі, якія працавалі. Таму тут сітуацыя такая, што гэта ну, такое шантажаванне, да, і на такіх мне складана сказаць, што чым яны маглі там, што яны маглі сказаць Святлане, каб яна такое рашэнне прыняла. І мне адзінае, што мне хочацца проста абняць зараз яе, бо как бы для Беларусі яна стала такім сімвалам надзеі, перамен, і яна працягвае ім заставацца, бо калі чалавек сам прымае рашэнне гэта ўсё кінуць, гэта адно. А калі на чалавека ціснуць і робяць усё, каб ён гэта рашэнне прыняў, я разумею, як гэта складана, і ты разумееш, што тут у закладніках астаюцца твои блізкія людзі. І каб таксама мы разумелі гэта і не чакалі, што там, ведаеце, там нейкія там жорсткія меседжы могуць быць, калі тут у краіне уся каманда, яна сядзіць. Нягледзячы на тое, што беларусы лідары па колькасці шэнгенскіх віз, і вот, да прыкладу, там у мяне, я думаю, у вас вот там віза ёсць, я сумняваюся, што вот, калі б мы зараз з вами вырашылі у романтычную вандроўку зганяць у Вільню, то у нас бы это так лёгка атрымалася. А вот тут вот селі і паехалі. Я так разумею, што, відаць, і з літоўскім бокам нейкая дамоўленасць была? Ну, пра гэта мне невядома. Про гэта мне невядома, я не могу тут, ну, разумееце, канешне, калі ідзе такая сітуацыя і, ну, калі б, напрыклад, напэўна, штосьці там, ну, у палітыцы, да, як людзі з'язджаюць, зразумела, што ёсць падтрымка дэмакратычных зменаў у Беларусі з боку нашых еўрапейскіх калег, і ўсе разумеюць, у якой небяспецы знаходзяцца сёння палітычныя лідары ў Беларусі, і, канешне ж, ну, яны аказваюць, я думаю, са свайго боку любую падтрымку. Таму, калі казаць, што калі б, напрыклад, можа быць, кандыдат хацеў сам з'ехаць, яму трэба было б шукаць іншыя шляхі з'ехаць з краіны. Праз Расею, ну, межы дзе адчынены, і цябе ніхто не будзе правяраць. Праз літоўскую мяжу з'ехаць без беларускіх уладаў не атрымалось бы. Ну так, я таксама пра гэта. Ўсё ж такі, як вы лічыце, чым вот такім можна было так шантажануць чалавека, каб ён прыняў такое рашэнне? Я нават не з такой пазіцыі, што усе мы ведаем
в якой краіне мы живем і наколькі можна давяраць абяцанням. Ну, Святлана хвалявалася за дзяцей. Конечно, вы ж разумееце, што калі Сергей зараз знаходзіцца ў ізалятары, так? І калі са Святланай штосьці здараецца, то у дзяцей няма ні бацькі, ні маці. Таму тут я думаю, што асноўнае, конечно, яна вельмі хвалявалася за дзяцей. І я думаю, што любы чалавек, любая жанчына будзе клапаціцца ў першую чаргу пра сваю сям'ю. І, канешне, я думаю, што ёй з-за гэтага таксама складана, бо шмат людзей ёй паверылі, мы ёй падтрымліваем. Самае галоўнае сёння, што яна ў бяспецы, яна на свабодзе, а мы далей будзем працягваць. Беларускі народ просто ў гэту кампанію паказаў, на што ён здольны асабіста. І Святлана, яна з'явілася такім светам для нас, да, і надзеяй, і яна пераможца. І для мяне асабіста ў гэтай кампаніі я бачыла, колькі людзей стаяла ў чэргах, каб прагаласаваць за Святлану. На маім участку там чарга праз плот, там яшчэ на 100 метраў была. Такога ў Беларусі не было ніколі. А гэта азначае, што людзі паверылі ў сябе асабіста і ў то, што яны могуць змяніць сітуацыю. І вось ведаеце, можа адбывацца ўсё што заўгодна, мы можам казаць там, ці гэта параза нейкая, але перамога беларускага народу ў гэту кампанію адбылася. Мы паказалі, што мы народ, які здольны абіраць лідара, і гэта кампанія, там з'езд Святланы, ён не адмяняе паразы ўлады. Александр Лукашенко беларускі народ не прызнае прэзідэнтам, бо людзі бачылі гэтыя пратаколы, яны бачылі, што адбывалася на мітынгах Святланы, бачылі, колькі людзей гатовы былі паставіць за яе подпіс, як за чалавека, які гатовы правесці новыя выбары па новых стандартах, які меў іншыя падыходы да свабоды думкі, да плюралізму меркавання. Чалавек, які быў просты і шчыры у сваіх выказваннях і тым, што яна рабіла асабіста. І ў мяне, як у сябра каманды, які далучыўся там у працэсе, яна звярнулася, мне няма ніякіх расчараванняў. Я удзячна Святлане за яе моц, за яе смеласць, што яна прайшла гэты шлях, нягледзячы на тое, што яна сама не лічыла сябе палітыкам, але яна стала вось зараз лідарам, за якім гатовы былі ісці людзі, і тое, што яны гатовы былі абараняць свой голас, і тое, пра што мы казалі. Тут было важна, што людзі асабіста ўжо не могуць трываць таго прыніжэння, да? Непавагі да сябе, яны гатовы абараняць свой выбар самі і законнымі метадамі. І тое, што зараз адбываецца, вось тыя пратэсныя настроі, канфлікты, я лічу, што вось усё тое насілле, і гэта правакацыя з боку ўладаў, і толькі яны адказныя за тое, што адбываецца. Бо людзі, беларусы, яны мірныя, яны не гатовы супрацьстаяць уладам, калі яны разумеюць, што ўлада іх паважае. І я лічу, што тут выйсцем і асноўным, што патрэбна зараз рабіць, гэта вось спыніць гэтае насілле, гэты канфлікт. І тут улады Беларусі павінны таксама разумець, што большасць людзей сёння не падтрымлівае, і гэты дыялог з беларускім народам, ён павінен адбыцца. Калі дыялога не будзе, гэта будзе больш, гэта будзе пагаршаць сітуацыю, і яны таксама павінны зараз гэта разумець. Я зараз назову імёны людзей і ўзгадаю падзеі, якія для большасці прыхільнікаў Святланы Ціханаўскай, якія палітыкай пачалі цікавіцца 2 месяцы таму назад, будуць незнаёмыя. Тым не менш, зараз некаторыя, можа, пачнуць параўноўваць гэты запіс, які з'явіўся Святланы Ціханаўскай, не той, дзе яна тлумачыць свой ад'езд, а пасля, які пазней з'явіўся, дзе яна заклікае не супрацьстаяць міліцыянтам і гэтак далей, будуць параўноўваць з відэазапісам Ярослава Романчука, Андрэя Дмітрова, які з'явіўся пасля падзей на наступны дзень 19 снежня 2010 года. Вось для цябе ёсць параўнанні? У меня няма параўнанняў, бо Святлана перамагла на гэтых выбарах. Гэта чалавек, які перамог. І які для мяне з учорашняга дня, калі я пабачыла гэтыя сапраўдныя пратаколы падлік галасоў, з'яўляюцца прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. І ўсё тое, што адбывалася пасля,
ну, как бы гэта прызнанне как бы слабасці ўлады, да, што яны не гатовыя как бы просто прызнаць, што ёсць лідары, і вось яны такімі метадамі дзейнічаюць. Таму как бы разумееце, зараз для мяне асабіста галоўнае, Святлана пасля таго, як з'явіліся вот эти звесткі пра тое, што яна перамагла, яна прызнала сваю перамогу. Мы падрыхтавалі скаргу ў ЦВК аб парушэннях. Я не ведаю лёс гэтай скаргі, якую яна прынесла, але сёння у нас былі падрыхтаваная скарга ў ЦВК з яе подпісам, і гэты экземпляр сёння мы накіравалі заказным паведамленнем у ЦВК, і і каманда Святланы Ціханаўскай, яна працягвае працу. І мы будзем змагацца. Асноўная наша зараз задача гэта працягваць адстаиваць яе перамогу і ў межах заканадаўства дзейнічаць. І мы будзем вось гэта ўсё рабіць і таксама запрашаць улады да дыялогу, бо усе беларусы сёння бачаць, што адбываецца. Святлана перамагла, але ўлады з ёй працягваюць змагацца з яе камандай. І яны ладзяць рэпрэсію ў дачыненні да ўсіх людзей актыўных. І как бы тут как бы гэту сітуацыю можа выратаваць толькі дыялог, калі яны зразумеюць, што з іншага боку ёсць моцная сіла, якую нельга ігнараваць, яны павінны да яе прыслухоўвацца, бо гэта кампанія паказала, што прыхільнікі розных кандыдатаў і дэмакратычных зменаў гэту кампанію аб'ядналіся. Шмат хто там забыў пра свае амбіцыі і гатовы быў працаваць на перамогу агульную, бо разумеў, што за гэтай перамогай свабодная і дэмакратычная Беларусь, новыя выбары, і не толькі прэзідэнта, але ўсіх астатніх галінаў улады, які патрэбны Беларусі сёння. Бо пакуль мы не выбіраем мэра горадоў, дэпутатаў палаты прадстаўнікоў, прэзідэнта, мы не кіруем краінай, кіруюць людзі, якіх прызначаюць зверху. А так не павінна быць. Таму вось асноўная как бы мэта і задача гэта змагацца. І сёння там напэўна, у меня ёсць просьба да ўсіх людзей, якія нас глядзяць, гэта давайте дапаможам Святлане і камандзе у гэты складаны перыяд, і давайте выкажам у папяровым выглядзе і дашлем у цэнтральную выбарчую камісію лісты, дзе мы напішам, што я, Ольга Кавалькова, галасавала за Святлану Ціханаўскую. І такіх лістоў прыйдзе ў цэнтральную выбарчую камісію 3,5 мільёны. Бо больше... Толькі Ольга Кавалькова трэба замяняць на сваё імя. Не, да, конечно. Я кажу, што я такі ліст таксама накірую, бо я галасавала на гэтых выбарах за Святлану Ціханаўскую. Святлане зараз таксама трэба падтрымка, і мы гэту падтрымку спрабуем ёй аказаць, бо та сітуацыя, якую яна апынулася, яна складана эмацыйна, і мы ўсе яе падтрымліваем. Света, мы разам з табой, я ведаю, што ты паглядзіш гэта відэа, і мы ўбачымся, я думаю, таксама у новай Беларусі. Добра, што не ля помніка Гадэміна ў Вільні. Не, ну, слухайце, я чалавек, які ў палітыцы... Даўно, скажем. Даўно. Я разумею, у якой краіне мы знаходзімся. І я разумею, што сёння таксама мне можа пагражаць нейкая небяспека. Как бы, ну, я не пытаю ілюзій, але я працягваю рабіць усё, што ад мяне залежыць, бо я асабіста хачу жыць у іншай краіне. І я ведаю, што большасць беларусаў сёння падтрымлівае і будзе падтрымліваць і Святлану Ціханаўскую, і людзей, якія будуць далей змагацца за перамены. Сёння задача аб'яднання беларускага народу, і у якога ёсць свая павестка. Мы заўжды жывем па павестцы, якую дыктуе нам улада. Но сёння сітуацыя выглядае такім чынам, што якраз ёсць вот эта крытычная маса, большасць беларусаў, якія могуць дыктаваць сваю павестку. І Святлана і каманда увесь час, вось, пакуль былі выбары, мы казалі пра законныя метады абароны галасоў, мы прапаноўвалі свой план і зваротаў, і калі вы бачылі відэа, мы прапаноўвалі ў дзень выбараў прыйсці абсалютна законна на выбарчыя участкі і паглядзець пратаколы. І калі мы бачым парушэнні, дзейнічаць законна, выклікаць міліцыю, збіраць подпісы ў падтрымку і калектыўную звароту адміністрацыю раёна, якая адказная за парушэнні, да, калі яны ёсць згодна з выбарчым кодэксам. І людзі збіраюць сёння подпісы. Людзі гатовы даказваць, што Святлана перамагла, нават калі пратакол там быў сфальсіфікаваны.
Таму мы супраць вось таго гвалту, які адбываецца, і мы просім, патрабуем ад уладаў спыніць рэпрэсіі, спыніць вось тое, што зараз яны робяць на вуліцах па вечарах. Вы ж только что сказали, что Светлана новообранный президент. Так. Вот хай запіша зараз зварот. Я президент Беларусі. Зміцер, ви ж чулі яшчэ 15 хвілін таму, Загадваюсь. каб вы не чакалі шмат. Але Люди прыгожа было б вот запісаць зварот. Я вот як Ну, ведаеце, народны што я прэзідэнт ў Беларусі. камунікацыях, напрыклад, з там тымі людзьмі там ці нейкімі ахоўнікамі ва ўсіх органах я как бы кажу, што ну вось новы прэзідэнт у вас, да. Ну, то есть гэта моя асабістая пазіцыя, і я разумею, што там так спакойна уладу ў Беларусі, ну, как бы 26 лет дыктатуры ніхто не аддасць. Але з намі трэба лічыцца. Ну, сёння ўлада абсалютна адарвана ад народа, навогуле не разумее, што людзям патрэбна. І калі яна далей не будзе слухаць і прыслухоўвацца і весці дыялог, ну, как бы далей будзе толькі горш. І будзе супрацьстаянне. Людзі зараз не давяраюць міліцыі. Ну, калі я, напрыклад, стаю, там мы спрабуем правесці мітынг, яны нават зараз спрабуюць апраўдацца. Ну, мы ж таксама не парушальнікі, яны апраўдваюцца, міліцыянты. А мы гэтага вам не кажам, мы паважаем вашу службу, але давайте вы будете ўсё ж таки дзейнічаць у межах закона, і мы готовы падпарадкоўвацца вашим законным патрабаванням. Але калі вы прымяняеце насілле супраць мірных грамадзян, гэта парушэнне заканадаўства, і мы хочам павагі да сябе асабіста. І давайте мы гэта зробім дзеля ўсёй краіны, бо нельга, навошта зараз давайте будзем дзяліць усіх, там хорошыя, тут плохія, мы ўсе хочам жыць на тэрыторыі Беларусі, ніхто не хоча нікуды з'язджаць, але мы хочам, каб улада зрабіла ўсё, каб магчымасці для развіцця чалавека былі тут. Зараз, калі нічога не адбудзецца, не будзе дыялогу, вельмі вялікая колькасць людзей зноў з'едзе з краіны, і тут просто няма каму будзе нават эканоміку падтрымліваць. І ну, я не ведаю, чым кіруюцца ўлады, калі яны просто гэтага не разумеюць. Таму гэта дыялог сёння, ён павінен адбыцца. Ольга, да вас, асабіста да вас чалавека, а то мы ўсё пра Светлану і пра Светлану. Я ведаю вас як чалавека такога перакананага і ад сваіх ідэяў, ідэалаў і прынцыпаў ніколі не ступаўся. Я ведаю, што калі былі нейкія акцыі вулічныя, ну, то вот апошние взять, скажем, там у падтрымку незалежнасці Беларусі. Вы хоць ніколі і там не заклікалі людзей на акцыі, но вы заўсёды былі побач з імі. Так. У дадзенай сітуацыі, калі вось вы ў камандзе, і лідар каманды кажа: я да мітынгоўцаў не пайду. І вот такая была ваша рэакцыя на гэтыя словы? Вот як чалавека, які заўсёды быў побач з тымі, хто выходзіў. Ну, улічваючы тое, што за апошні тыдзень гэта рашэнне было прынятае, за апошні тыдзень сябраў каманды затрымалі, іх абвінавачваюць па артыкулу 293 крымінальнага кодексу, гэта падрыхтоўка масавых акцый, да, масавых беспарадкаў. І, конечно же, у сітуацыі, калі у нас ёсць адзіны альтэрнатыўны кандыдат, які перамог, Светлана Ціхановская, калі яна заклікае, гэта аўтаматычна азначае, што яна проста не выконвае закон, і яна будзе проста арыштаваная по гэтым же... Без ніякіх заклікаў, это самае. Можна моральна... Послухайте, давайте мы как бы разумеем, тут пытанне не ў тым, што я як сябра каманды таксама ўсё разумею, але я давераная асоба, калі я, напрыклад, таксама нейкі месседжы такія транслюю, іду, то тое ж самае, как бы, мае паводзіны людзей, давераных асобаў, яны ўплываюць на Святлану. Нядзеля 9 жніўня, 20:00 выбары скончыліся. Так. Ольга Кавалькова збіраецца і ідзе там куды-небудзь, дзе адбываецца масавае мерапрыемства. Не пошла. Вот почему? Потому что вот партийная дисциплина, штабная дисциплина. Так, гэта позиция обраная. Ну, то есть у меня нема страха выходить. Ну, как бы вы ведаеце мяне, я не памятаю мітынга, на якіх бы я не присутнічала, не была побач з людьми у гэты момант. Я про это и кажу. А тут повестка такая, что мы не можем подставить человека, у якога
уже вось, да, ёсць дзеці і ну как бы фактычна ўвесь тыдзень затрымліваюць людзей, і мы ведаем, што ёсць крымінальныя справы. І как бы з-за таго, што мы чакалі магчымых правакацый з боку улады ў дачыненні да Святланы, ну как бы была брана пазіцыя Святланы не выходзіць на вуліцу, каб не правакаваць улады. Бо ўсё вось тое, што адбывалася, яны проста как бы припісалі б ёй, яна б сёння была бы арыштаваная, і ўлады б транслявалі, што на абсолютна законных падставах, бо тут мы рыхтавалі незразумела што, і припісалі б нам таксама ну как бы тое, чаго мы не рабілі, разумееце, але у кожнага грамадзяніна Беларусі згодна Канстытуцыі ёсць права на мірныя сходы і выказванне сваёй пазіцыі. Тое, што нас улады фактычна забралі, і чаго ў нас сёння няма. Мы не можам свабодна выйсці. Ніхто. Уже карыстаючыся момантам, што вы як чалавек, які ведае ўсю гэтую кухню знутры, просто хочу удакладніцца. Вось у нас быў у эфіры 9 жніўня пасля таго, як прагаласаваў Сергей Чэрычань. Я ў яго спытаўся, усё ж такі, раскажыце мне, чаму вы не далучыліся да аб'яднанага штаба? Чаму не адбылося аб'яднанне? Хай не ўсіх, вот вас. Вот. Ён мне сказаў, у мяне былі такія намеры, але канкрэтныя людзі, Мікалай Казлоў і Віталій Рымашэўскі, сталі супраць гэтага, заявіўшы, што калі я спытаўся у яго, в сэнсе, ён кажа, калі я ў іх спытаўся, чаму вы супраць такого, каб я аб'ядноўваўся, яны мне сказалі, з-за асабіста недалюбліваем цябе, вось, за такіх вось непрыязні асабістай, так бы мовіць. Атрымліваецца, вось, было такое, не было, вот, што... Слухайте, ну была, мне падаецца, розная нейкая інфармацыя, што ён звяртаўся, а хтосьці тут не пайшоў там на нейкую камунікацыю, але я ведаю і ад Мары Мароз, і ад Святланы Ціхановскай, што ніхто не Сергей Чэрычань асабіста да гэтых людзей не звяртаўся з такой прапановай. Не ведаю, да каго ён звяртаўся, ну і чаму менавіта, можа быць, звяртаўся да Мікалая Казлова, не ведаю, ну мне проста тут не вельмі зразумела, чаму менавіта на іх ён спасылаецца, калі гэтыя людзі, ну то есть, да, Мікалай Казлов быў давернай асобай Святланы Ціхановскай, чаму ён прымаў рашэнне, і мне такой інфармацыі няма, калі шчыра вам скажу. Таму тут, мне падаецца, каментаваць няма чаго. Асабіста да мяне не звяртаўся. Добра, на заканчэнне. Ўсё ж такі, якім бачыцца вам, як чалавеку дасведчанаму і ведае рэальнасці і рэчаіснасці нашай беларускай жыцця, што чакаць? Як будуць бліжэйшыя падзеі развівацца, на ваш погляд? Ці можа перахапіць вось зараз ініцыятыву там традыцыйная апазіцыя, там ці ўзначаліць, ці сцішыць, ці пачаць дыялог з уладамі? Можа вот чарговая ратацыя адбыцца, вось Святлана Ціхановская стала на месца мужа свайго, а вось Ольга Кавалькова зараз стане на месца Ціхановскай. Слухайте, большасць беларусаў сёння хоча пераменаў, яны гэта паказалі. Тут таксама зараз ад уладу залежыць, ну, вы разумееце, што калі з аднаго боку ёсць прапанова дыялогу, і мы кажам, што там мы гатовыя размаўляць, каб вы чулі беларускі народ, бо вось тая непавага, якая адбываецца з боку органаў улады зараз да ўсіх людзей, і адсутнасць нармальнай судовай сістэмы, вельмі шмат пытанняў, за якіх людзі камфортна не могуць жыць у Беларусі, да? Нас хапаюць, кідаюць аўтазакі, ну, как бы, за што? Што я зрабіла, да? За мной ездят машины и люди в масках, там, да, запалохваюць мяне. Паважаныя, ну, как бы я хочу жыць у сваёй краіне, мы плацім падаткі, мы утрымліваем весь этот велізарны апарат, і, ну, как бы мы павінны фармаваць гэту павестку, вы павінны нас паслухаць. Таму я вельмі мне б хацелось, да, каб улады пачулі гэты месседж ад беларускага народу, бо сёння для мяне асабіста вельмі важна жыццё кожнага чалавека. І ахвяраваць нават адным жыццём дзеля как бы улады, на мой погляд, гэта не каштуе. А улады паказваюць, што жыццё чалавека для іх нічога не азначае. Давайте мы паспрабуем вырашыць гэтую сітуацыю мірным шляхам. Мы хочам камфортнага жыцця, павагі да сябе, і каб улады нас чулі. Давайте фармаваць такую ўладу, якая ўсё гэта для нас будзе рабіць.
Дзякуй вялікі. Да, ну і на завяршэнне скажам, што насамрэч вось сярод тых, хто хоча нейкай зменаў, пераменаў і дыялогу і лепшага жыцця, не толькі п'яніцы, наркаманы і крымінальнікі, якія там Я думаю, тут і міліцыя, і дзяржаўныя служачыя, якіх таксама шмат і якіх гэта не задавальняе. І нават тое, што адбылося на выбарчых участках, і людзі палічылі галасы, гэта перамога для нас і для тых людзей, якія заўжды баяліся. Таму наша перамога адбывалася і на мітынгах, і ў чэргах, і яна адбываецца, працягваецца далей, і па-іншаму, і па-старэйшаму, як раней уже не будзе. Беларускі народ в гэту кампанію, і это вельмі пазітыўная змена, каб мы не глядзелі на тое, што адбылося з расчараваннем. У нас ёсць Святлана Ціхановская, якая перамагла на гэтых выбарах. Беларускі народ яе падтрымаў, і гэта азначае, што ён гатовы падтрымліваць змены. Ён не гатовы падтрымліваць дзеючую ўладу. Вось так. Мы казалі, прыйшоў ковід, пасля ковіда свет не будзе ўжо ранейшым, нам казалі будзе, але тут прыйшла Святлана Ціхановская і цяпер ужо дакладна. Беларускі свет не будзе ранейшым. Дзякуй вялікі. Ольга Кавалькова, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы.